Лукашэнкі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Апошнія тыдні рэпрэсіі ў дачыненні да нязгодных з вынікам выбараў і чарговай элегантнай перамогай Лукашэнкі узмацніліся неверагодна. У гісторыі Беларусі не было такой колькасці затрыманых і асуджаных да адміністрацыйнага арышту ці штрафаў. І ўсё гэта на фоне відавочнага пагаршэння адносінаў з захадам, які, паводле Лукашэнкі, ўжо лязгае зброяй ля нашых межаў. Ці сапраўды Лукашенко пойдзе на закрыццё межаў з Польшай, Літвой і Украінай, і як можа гэта ўсё выглядаць, і ці дапаможа закручванне гаек збіць пратэстныя настроі. Ну і шмат пра што іншае мы зараз і пагаворым з маім госцем. З нами на сувязі палітычны аналітык Александр Класкоўскі. Добрый день, спадар Александр. Вітаю вас. Спадар Александр, я да вас с самым галоўным пытаннем. Ну, мы ж не можем не верыць Александру Лукашенку, ён же ж ніколі не падманвае. Таму вот вы можете патлумачыць, навошта Польшчы, Літве і астатняму ўсяму калектыўнаму захаду нейкія планы будаваць і марыць пра захоп Беларусі. Ну, натуральна, дарэчы, адразу хочу сказаць, да 9 жніўня, заўважце, Александр Лукашенко, ён таксама раскручваў гэтую тэму вонкавай пагрозы, але ж пагроза тады малявалася з усходу. Успомніце, што і Сергей Тихановский, Виктор Бабарыка и Валер Цапкала, усе гэтыя люди маляваліся як такія марыянеткі, вось, а завяровачкі тузаюць нібыта з-за ўсходняй мяжы. Ну, конкретно на Путина Лукашенко все ж таки не замахваўся, відаць, прачуваў, што яшчэ можа давядзецца на паклон ісці, а ён казаў там пра ўсялякіх хцівых расійскіх алігархаў, вось, і гэтак далей. Людзі ў пагонах казалі, што там нітачкі да Газпрама цягнуцца і ў іншыя высокія нейкія там кабінеты расійскай улады. Гэта было до 9 жніўня. Ну а потым давялося вось рэзка, як многія выказваюцца, пераабувацца ў паветры беларускаму кіраўніцтву таму, што грымнулі вось гэтыя пратэсты і спатрэбілася тэрмінова абаперціся на плячо Пуціна. І таму Лукашенко стаў ужо казаць, што ось гэта праклятыя заходнія імперыялісты, як аказалася вось днямі, там же яму аналітыкі ўжо цэлую канцэпцыю паклалі, што аж 7 этапаў было, як тут разбурыць Беларусь, як нас захапіць. Ну, увогуле, каб доўга гэта ўсё не пераказваць, гэта няўдзячная рэч, скажу толькі, што гэта стары прыём усіх дыктатур маляваць вонкавую пагрозу. Гэта дзеля таго, каб перавесці фокус увагі, гэта дзеля таго, каб не прызнаваць свае памылкі, гэта дзеля таго, каб вось такім чынам яшчэ ў беларускім, дарэчы, выпадку Лукашенко, заўважце, ён нават у Сочы на гэтай сустрэчы там Пуцін пра адно, а ён усё пра гэту агрэсію, пра НАТО, што нам манеўры трэба часцей, амаль там у перманентным рэжыме. То бок ён увесь час яшчэ і паказвае, што глядзіце, я ж такі вось абаронца заходніх межаў саюзнай дзяржавы, я вам вельмі патрэбны. Прыйдуць гэтыя праклятыя апазіцыянеры, дык будуць жа натаўскія ракеты стаяць вось недзе ў раёне Оршы. Вось яшчэ гэта, я думаю, звышзадача. Ну і потым, калі ён перасоўвае войскі, гэта, я думаю, яшчэ і такая трэніроўка на ўсякі выпадак, а раптам яшчэ і вайсковае становішча давядзецца уводзіць. Вось такія няхітрыя, так бы мовіць, піяраўскія і іншыя матывы стаяць за гэтай абсалютна, безумоўна, высмактанай з пальца рыторыкай. Ну, я мог бы яшчэ і болей падрабязна расказаць, я вот спецыяльна вывучыў пытанне, напрыклад, якая ж там натаўская актыўнасць. Лукашенко там вось згадваў некалькі разоў, што F-16 прилетели, маўляў, каля нашай граніцы, вось, а можа нават на подвесках ядерныя бомбы ў іх. Сапраўды гэта перакінулі, ну, не да нашай мяжы, гэта я паглядзеў па мапе, на захад ад Варшавы, далекавата ад нас, з
ФРГ перакінулі сапраўды гэтыя 18 самалётаў, але гэта ў парадку ратацыі. Такое адбывалася і раней. Ну і потым у беларускай авіяцыі толькі 30 мігаў, здаецца, і 4 Су-30СМ мадэрнізаваныя купілі нядаўна ў Расіі. Гэта значыць ужо болей, не кажучы пра расійскую авіяцыйную армаду. Ці другі момант, гэта у Літву прыехалі механізаваны ці танкавы, прабачце, батальён амерыканскі, 29 танкаў Абрамс. Ну, не кепскія танкі, але ж паводле Мінабароны ў беларускім войску болей за 1300 танкаў Т-72 розных мадыфікацый. Дык што нам тыя 29 Абрамсаў? І гэта не першы раз. Летась прыязджаў падобны батальён, тады чамусьці гэта не торгала. Карацей, усё гэта падвёрствуецца пад палітычны момант і проста раздзімаецца з нічога гэты міф пра нібыта агрэсію вось гэтых натаўцаў. Яны самі баяцца, палякі, прыбалты, яны дрыжаць пасля Крыма, каб Расія на іх не напала. А то яны будуць на Беларусь, на саюзніцу ядзернай Расіі нападаць. Што яны, самагубцы ці што? Ну, але вот пагадзіцеся, даволі дзіўна выглядае, што як толькі нейкія вучэнні натаўскія адбываюцца дзесьці ў Польшы, ну дзесьці, скажем так, блізка ад нашай мяжы, у нас тут хапаюцца за галаву, пагроза, лязгаюць зброяй ля нашай мяжы, ай-яй-яй, трэба нешта рабіць. А калі ў нас адбываюцца сумесныя там беларуска-расійскія вучэнні, дзе-нибудь у Гродненскай вобласці, тая вось вучэнні вішнорыя так званыя, ці яшчэ там захад там ці іншыя, то што, то это ўсё нормально, тут нікому нічога палохацца не трэба. Ну вот як па мне, дык неяк дзіўна, ці ўсё ж такі тыя вучэнні нейкім чынам ад гэтых вучэнняў адрозніваюцца? Абсолютно, я думаю, что ничем яны не адрозніваюцца, і тыя генералы, і тыя генералы кажуць, што мы адпрацоўваем абарончыя аперацыі. Ну, у вайскоўцаў, ведаеце, гэта ўсё спакон веку ідзе, што заўжды нашы доблесныя сілы, у нас разведчыкі, у іх шпіёны, яны подлыя агрэсары, а мы абаронцы айчыны. Гэта звычайная рыторыка. Нічога новага тут няма, і вайсковыя начальнікі беларускія тут мусяць проста ісці ў палітычным трендзе, яны з важным відам, як быццам гэта разведка, нейкія штирліцы беларускія там выкапалі пра гэтыя танкі, што для беларускай мяжы хоць гэта любы, хто болей-меней цікавіцца пытаннем, можа пагугліць у інтэрнэце, прачытаць, і тыя ж амерыканцы ці літоўцы ніякага сакрэту з гэта не робяць. Даўно былі запланаваныя вось у прыватнасці гэтыя манеўры на палігоне Пабрада, які сапраўды недалёка ад беларускай мяжы. А увогуле, калі казаць пра сёлетнюю натаўскую актыўнасць, дык яна праз COVID-19 якраз знізілася, бо былі запланаваны летась сапраўды даволі маштабныя манеўры абаронцы Еўропы, там десяткі тысяч вайскоўцаў, вялікая колькасць тэхнікі павінна была ўдзельнічаць, але ж натаўцы, як пісалі, дарэчы, прапагандысты ўвесну, сцябаліся яшчэ, што вот Красная армія всех сильней, маўляў, нашы нічога не баяцца і манеўры праводзяць, а гэтыя натаўцы такія далікатныя, што яны гэта COVID-19 спалохаліся і згарнулі гэтыя свае манеўры абаронцы Еўропы. То бок некалькі месяцаў таму прапаганда расійская, беларуская якраз вось пасміхалася з натаўцаў, якія яны палахлівыя. І сапраўды гэтыя манеўры абаронцы Еўропы 2020 яны прайшлі ў вельмі з такім скарочаным фармаце. Таму яшчэ раз хочу падкрэсліць, што ніякай аб'ектыўнай падставы казаць, што узрасла нейкая вайсковая актыўнасць натаўцаў каля нашых межаў, няма. Гэта тэрмінова спатрэбілася страшылка дзеля таго, каб вось ва ўмовах унутрыпалітычнага крызісу просто перавесці фокус. Ну і плюс, каб заручыцца падтрымкай Крамля, таму што вось уся гэтая рыторыка Лукашэнкі, яна як бальзам на душу Крамлю. Яны ж пасля Крыма ўжо уляглі вось у гэта рэчышча антызаходняе, яны па вушы сядзяць у гэтым антызаходнім балоце, былі адны, а тут вось і хаўруснік беларускі стаў у тую ж дудку дзьмуць. Гэта ж таму ж Лаўрову, там усім гэтым ястрабам, усім гэтым генералам маскоўскім просто вось музыка душы, так бы мовіць. І Лукашенко тут як стары маніпулятор ведае, якія струны закрануць.
Мы уже привыкли даволі скептычна ставіцца да пэўных выказванняў Александра Лукашэнкі, а асобныя з іх так нічога апроч смеху і мемаў не выклікаюць. Гэта там і пра тых самых перамовы Майка і Ніка, і там 200 вагнераўцаў, якія па лясах бегаюць, ну і шмат чаго іншае. Тым не менш, ўсё ж такі пэўныя выказванні яны выклікаюць у людзей насцярогу, такого кшталту, што няўжо ён сапраўды гэта зробіць. Так вось, учорашняе выказванне пра закрыццё мяжы з Польшай, Літвой, узмацнення мяжы з Украінай, наколькі сур'ёзна ставіцца, па вашаму меркаванню, да гэтага? Ці сапраўды зараз тут эту жалезную фіранку апусцяць і будзем як у СССР у свой час? Ну, здаецца, уже на гэты момант, як мы з вами размаўляем, ўсё болей-меней высветлілася. Ужо і памежны камітэт заявіў, што гаворка ідзе проста пра узмоцненую ахову мяжы, а не пра тое, што там перастануць пускаць транспарт ці фізічных асобаў. Ну, зрэшты, я ўжо учора ўвечары зрабіў на гэтую тэму свой каментар, таму што я адразу зразумеў, што гэта, мякка кажучы, няўдала проста выказ афіцыйны лідар. Але факт тое, што, ведаеце, вось за апошнія месяцы, пачынаючы, мусіць, з пандэміі, вось памятаеце гэтай ідэалогіі кшталту «вірус бачыш, я не бачу», значит, все нормально, на хакейнай пляцоўцы, калі правадыр даваў інтэрв'ю. Вось з таго яшчэ часу пачалося такое, вось у рыторыцы і дзеяннях беларускага кіраўніцтва настолькі экстравагантна ўсё выглядала, а потым, як пачаліся вось перадвыбарчая кампанія і паслявыбарчыя ўсе гэтыя жарсці, дык тым болей ужо вось такія рэчы сталі прамаўляцца і рабіцца, што, мне здаецца, і беларусы, і замежнікі ўжо нічому не здзіўляюцца і ўсё дапускаюць. Таму учора, як я зразумеў, мне было некалькі званкоў увечары адразу па гарачых слядах ад вашых калегаў з маскоўскіх радыёстанцыяў. Я мусіў там у жывым эфіры ім каментаваць і тлумачыць, што не бойцеся, бо яны падумалі, што ўсё, зараз будзе перакрыты транзіт і ўсё такое. Насамрэч, гэта проста беларускі правадыр не вельмі ўдала выказаўся і меў на ўвазе зусім іншае. Не закрыць мяжу, а прыкрыць пры дапамозе войскаў. І тое, што падумалі, гэта нібыта ён цяпер кідае нейкія часткі, дык насамрэч гэта ён меў на ўвазе тое, што ў жніўні, вось, калі пачалася гэта ваяўнічая рыторыка, ён жа тады, памятаеце, у прыватнасці загадаў, каб 103-я Віцебская, гэта знакамітая дэсантная брыгада была перакінута пад Гародню, бо трэба ж было падмацаваць гэтыя заявы, што нібыта палякі хочуць ужо адхапіць Градзенскую вобласць, што там сцягі ўсюды ў вокнах вывешваюцца і гэтак далей. І тады у апошняй дэкадзе жніўня там якраз манеўры на гродзенскім тактычным напрамку праводзіліся. Так што Лукашенко меў на ўвазе вось тыя перасоўванні войск, але паколькі ён экспромтам пра ўсё гэта заяўляў, то прагучала і было ўспрынята нібыта як это цяперашняе вось яго рашэнне і сам гэты тэрмін закрыць мяжу замест таго, каб прыкрыць мяжу, ён вось многіх увёў у зман. Так што тут можна толькі сказаць, што на жаль, афіцыйны лідар, ён не прывык, мякка кажучы, узважваць свае словы і кантраляваць тое, што гаворыць. Відаць, побач няма людзей, якія б адважыліся яму сказаць, што трэба іншым разам усё ж такі, напэўна, спачатку падумаць, а потым гаварыць. Ну і глядзіце, ён жа з'явіўся якраз... Прабачце, я адключу тэлефон. Ён жа з'явіўся якраз спачатку не... Думалі, што вось толькі была зачытана в эфіры тэлеграма і што сам Лукашенко не з'явіцца, а потым ён, паказваючы, які ён заняты, ўсё ж такі уварваўся там і... ўсё ж такі ён уварваўся і пачаў вось гэтыя рэчы казаць. І, дарэчы, сама гэта вось сама дэталь, што спачатку прэс-сакратар Эйсман жа сказала, што, маўляў, займаецца манеўрамі гэтымі сумеснымі беларуска-расійскімі афіцыйны лідар. Там гэтыя манеўры ўсяго 1500 чалавек, з іх 300 расійцаў, не такого ўжо вялікага маштабу. Ну, але ж трэба было паказаць, што вось чалавек, бачыце,
па вушы ў такой стратэгічнай працы, што ён галоўнакамандуючы. Таму ён з'явіўся экспромтам, і гэта уся яго прамова была, канешне, вельмі рваная, вельмі імпульсіўная, і вось у выніку атрымаўся такі вялікі перапалах, можна сказаць, на ўвесь свет. Ну, але, здаецца, цяпер усё высветлілася. Хаця я не выключаю, што нейкія імпульсіўныя крокі далейшыя могуць быць. Таму што, вось, глядзіце, як з гэтым перакіданнем транзіту. Я на пачатку думаў, што гэта проста, ведаеце, у эмацыйным запале чалавек сказаў, потым яму Саўмін патлумачыць, што гэта нявыгадна з балтыйскіх портаў пераключаць, перакідваць транзіт там на Усть-Лугу ці на Санкт-Петербург. Гэта ці не ў 2 разы большае плячо дастаўкі. Але бачыце, ўсё гэта ў практычную плашчыню пераводзіцца ўжо, і ў Сочы пра гэта казаў Лукашенко. І гэта асобная тэма, гэта можа быць вялікая пастка, таму што 3 гады таму Пуцін якраз з падачы сваіх лабістаў выкручваў ужо рукі Лукашенку, каб экспарт беларускіх нафтапрадуктаў ішоў праз расійскія порты. І тады беларускія улады ўсяляк адбіваліся і прыводзілі лічбы, наколькі гэта нявыгадна, бо і далёка, і там порты гэтыя замярзаюць расійскія. Ну і, шчыра кажучы, адна рэч з літоўцамі мець справу, з акуратнымі, а іншая рэч з расійскімі партнёрамі, дзе проста яшчэ момант, скажем шчыра, і такога раздзяўбайства і непрадказальнасці дадаецца. Ну, а самае галоўнае, палітычны момант. Тут і так залежнасць ад Расіі ва ўсіх галінах каласальная, празмерная. Лукашенко ж некалі, калі быў тренд на нармалізацыю дачыненняў з Еўропай, якраз казаў з такой скрухай, што мы ж доўга ляцелі на адным крыле, што трэба нарэшце дыверсіфікацыю развіваць, нарады там праводзілі. Міністр замежных спраў Макей у сваю чаргу накручваў хвасты дыпламатам, каб гэту шматвектарнасць хоць па чайнай лыжцы прадавалі там у розныя краіны, каб не столькі ад Расіі залежаць. І цяпер раптам мы самі, ну не мы, а ўлады пачынаюць складаць усе яйкі ў адзін кошык. Ды ў чый? У расійскі, у імперскі, скажам наўпрост. Ну, хіба ж Расія выпусціць момант, калі ёй патрэбна будзе, каб скарыстацца гэтым і прыціснуць яшчэ болей беларускага партнёра. Ну, але бачыце, па-першае, вось гэта прага помсты, асабліва літоўцам, якія прытулілі там Святлану Ціхановскую, засцілая вочы. Ну і па-другое, надта няма куды падзецца. Трэба дэманстраваць гэтую апалагетыку, называць зноў Пуціна старэйшым братам, хоць раней Лукашенко ж патрабаваў, што толькі раўнапраўная інтэграцыя, вось, і гэтак далей. Що, цяпер ужо старэйшы брат, цяпер ужо зноў на паклон, і дзейнічае нават па прынцыпе, калі браць вось гэта перакіданне транзіту, гэта класічны выпадак на зло маме вушы адмарожу. Вось ведаеце, зараз каментатары, ну сярод іх, вот, да прыкладу, Саулюс Шэмберс піша: удачы, Зміцер, вам сёння, дзіўна, што да гэтага часу на суткі не кінулі ў СІЗА. Ну, з аднаго боку, можна было бы пасмяяцца і пажартаваць над такой клапатлівасцю нашых гледачоў і слухачоў. З іншага боку, гледзячы на тое, што адбываецца зараз ва ўкраіне, калі людзей вот ні з таго, ні з сяго пад'язджаюць, захопліваюць, звозяць, судзяць, на суткі кідаюць. Ну, сапраўды маюць рацыю і такія каментары. Гледзячы на тое, вось, як спрабуюць закруціць гайкі. Як вы лічыце, вось, ці будзе з гэтага плён? Што это? Да чаго гэта прывядзе? Калі б там мяне сказалі яшчэ там год-два таму, я б сказаў, ну да, такая палітыка прывядзе да таго, што ўсе ціхонечка разбягуцца і будуць сядзець па хатах і зноўку прыціхнуць. Але сёння? Сапраўды, Лукашенко, ну, з долей умоўнасці можна сказаць, што ён ужывае схему, матрыцу 2010 года. Тады разагналі плошчу, і такая была хваля рэпрэсій, калі пасадзілі многіх, і зноў з'явілася цэлая кагорта тады палітвязняў, і просто таким асфальтавым катком праехаліся і па партыях, і па трэцім сектары, і па рэдакцыях незалежных
медыяў, трэслі, арыштоўвалі, адбіралі тэхніку і гэтак далей. Быў магутны удар. І Лукашенко вырашыў, што трэба дзейнічаць такім жа чынам. Але глядзіце, ужо вось гэта брутальнасць дала збой пасля першых 3 дзён. Думалі, відавочна ж, вось тыя людзі, Лукашенко даказвае, што гэта там не амапаўцы былі, а внутреннія войскі. Ну, якая на халеру розніца? Галоўнае, што мясілі, у фарш ператваралі людзей. Таму гэтыя ўсе адмазкі, яны дзіка і недарэчна гучаць. Але гаворка пра тое, што не спрацавала. І наадварот, калі ў першыя дні, ну, шчыра кажучы, там, можа, 7-10 тысяч чалавек выходзіла, тады, калі будаваліся барыкады, сапраўды быў элемент, можа, нават грамадзянскай вайны ў пэўнай ступені. Дык вось, пасля гэтай брутальнасці, калі людзі даведаліся, як там у мяса ператваралі тых, хто выйшаў у першыя дні, паглядзіце, які быў выбух актыўнасці. Таму вось ужо на гэтым этапе брутальнасць не спрацавала, і Лукашенко быў вымушаны адкручваць, усё ж такі адцягваць гэтых сілавікоў з вуліцы, і нейкі час нават быў такі, так бы мовіць, свята непаслушэнства, калі выходзілі амаль што бесперашкодна на вуліцы. Але ён потым паглядзеў, прайшоў, відаць, шок. Ён убачыў, што мірныя пратэсты ўсё ж такі не пахіснулі ягоную вертыкаль і сілавікоў. Ну, там нейкія працэсы эрозіі пачаліся, але не настолькі інтэнсіўныя, як каб можна было ўжо казаць пра раскол эліт. Хоць гэта асобная тэма, і я думаю, там усё не так добра. Не выпадкова Лукашенко там, вот, калі прызначаў новага генпракурора, дык ён казаў, чаго гэта раптам? Вы ж глядзіце, там, нават калі вы не хочаце мяне падтрымліваць, ціха адыходзьце ў бок, але не трэба там хайпаваць, посціцца і гэтак далей. То бок яго напружвае. І я ведаю ад людзей, ад інсайдераў, што сапраўды вось сумленныя прафесіяналы там і сярод следчых, і сярод іншых, яны не хочуць пэцкацца. Для іх гэта вялікая такая маральная калізія. Так што там у вертыкалі ўсё не вельмі проста, і гэта таксама адзін чыннік, які, напэўна, ўсё ж такі уладу утрымлівае. Цяпер так, Лукашенко перайшоў контратаку, но але гэта такія, як выказаўся палітолог Андрей Казакевич, кропкавыя рэпрэсіі плюс. Болей, чым звычайна, но але ўсё ж такі не так, як было там у перыяд з 9 па 12 жніўня. Лукашенко, пэўна, хоча перамалоць цяпер гэтыя пратэсты. Я думаю, што сённяшні ахваліваць гэтай менавіта вулічнай актыўнасці можа спасці, таму што тут шэраг чыннікаў. І рэпрэсіі ўсё ж такі дзейнічаюць, яны падвышаюць кошт выхаду на вуліцы. Ну і проста вось і псіхалагічная стомленасць, і надвор'е зараз горшае стане, і тут гэтыя восеньскія клопаты усялякія нахлынулі на многіх. Таму магчыма, што вулічная актыўнасць трошки пачне спадаць, але хутчэй, болей дакладна сказаць, што яна будзе пераходзіць проста ў новыя формы. Мы ўжо цяпер бачым, што па дварах гэта ўсё у форме розных там фестываляў, пікнікоў, развешвання сімволікі, з якой не паспяваюць сілавікі і жыллёва-камунальныя службы змагацца. Гэта ў болей такія латэнтныя, болей дэцэнтралізаваныя, яшчэ болей дэцэнтралізаваныя формы пераходзіць, і з гэтым будзе вельмі цяжка змагацца. А вось гэты дух барацьбы, дух непрымання гэтага рэжыму, ён застаецца. І гэта аджына ўжо ў пляшку, я думаю, не загоніш. Вось феномен апошніх месяцаў — гэта тое, што беларусы, якія хочуць перамен, хочуць іншай нармальнай цывілізаванай улады, яны ўпершыню адчулі, што іх шмат. Ведаеце, на пачатку, калі былі гэтыя прапановы, давайце там белыя браслеты насіць, я прызнаюся, што і сам даволі скептычна да гэтага ставіўся. Але потым аказалася, што гэтыя вось сімвалічныя рэчы дзейнічаюць каласальным чынам. І я ўжо не кажу пра тое, што чырвона-белы сцяг, зноў жа, між намі кажучы, я думаў, што гэта доўга яшчэ будзе, ну, такой элітарнай каштоўнасцю заставацца. А тут, глядзіце, без усялякіх рэферэндумаў беларускі народ прагаласаваў за гэтую сімволіку. Так што гэта зноў жа асобная тэма. Спрацаваў, і вось шматгатовыя высілкі гэтай старой апазіцыі. Цяпер модна кідаць у яе камяні, што яна выпала з працэсу і гэтак далей. Але ўсё ж тое, што 20 гадоў яна рабіла вось гэту сваю катаржную працу, гэта таксама сёння спрацавала. Таму і ёй трэба сказаць дзякуй. Але і ёй сёння, пэўна,
трэба шукаць нейкія формы подключення да працэсу, тому что вось, ну, ўсё ж таки досвед арганізацыйны іншы ён цяпер вельмі патрэбны, бо гэтыя неафіты палітыкі новай хвалі яны не мелі такога досведу і наступалі, на жаль, неаднойчы на граблі. Калі падсумоўваць адказ на ваше пытанне, то хочу сказаць, што будуць пэўна новыя хвалі, таму што ў прыватнасці у Лукашэнкі няма адказу на пытанне, што рабіць з эканомікай. Ён абсалютна не ведае, ён і раней не быў прыхільнікам рэформаў, а цяпер тым болей. Ён жа кажа, што гэта ж вось я напладзіў тут буржуйчыкаў, яны пагналі гэту рэвалюцыйную хвалю. Айцішнікі, вось, прыватнікі, гэта для яго ворагі. Ён сёння там выступае недзе і кажа, што нібыта будаўнічая тэматыка, але ўсё адно, што будаўнічыя трэсты не павінны быць там на пабягушках у прыватнікаў. Гэта ўжо такі пункцік. Гэта я да таго кажу, што ніякіх эканамічных рэформаў чакаць не выпадае, эканоміка будзе прасядаць усё болей, і вось тады могуць выйсці на арэну ў прыватнасці тыя ж самыя пралетарыі. Захлынулася нацыянальная стачка, нацыянальны страйк у жніўні не атрымаўся. Хоць улада, я думаю, тады ў яе там халадок паміж лапатак узнік вялікі, і трымцелі яны страшна, бо калі б сапраўды пралетарыі ў тыя дні, памятаеце, недзе 17-18 жніўня, здавалася, што вось-вось усе гэтыя гіганты спыняцца, і там гэтыя дырэктары і тыя, хто з Мінска прыязджаў, кшталту генерала Церціля, я памятаю, на нафтане, яны мелі бледны выгляды, там рабочыя крычалі, што сыходзьце, і ўсё такое, і гучалі найперш палітычныя патрабаванні. Здавалася, вось пачнецца гэты нацыянальны страйк, і тады гэта будзе сапраўды магутны удар па рэжыме. Ну, але пакуль што задушылі, мы ведаем, якімі метадамі, не буду пераказваць, але вось калі прыцісне эканамічны крызіс і рабацягі сапраўды скажуць сваё слово, вось гэта можа быць сапраўды, магчыма, і вырашальны такі чыннік у гэтай барацьбе з рэжымам. Так ці іначай, я думаю, што ўжо для рэжыму Лукашэнкі пачаўся зваротны адлік. Колькі гэта зойме? Пытанне адкрытае. Ну і найперш залежыць гэта, канешне, ад беларусаў, таму што ёсць і чыннік замежна-палітычна ціску, там вось Еўропа рыхтуе санкцыі і так далей, але лёс Беларусі будзе найперш вырашацца ў самой Беларусі і самімі беларусамі. Ну так, сапраўды, я таксама колькі гадоў таму, калі чуў выказванне Лукашэнкі, што на пытанне адказ, калі вы сыдзеце, калі народ скажа, што пара, я адразу збяру там торбачку і пайду, мне адразу першая думка была: ага, канешне. Ну і што мы пачулі зараз, што як народ ему на заводах крычаў сыходзь, то і сказаў, што ага, дачакаецеся. Я пра іншае. Учорашняе мерапрыемства, вось гэты жаночы форум, якія эмоцыі ён у вас выклікаў? Вот я глядзеў і думаю, боже мой, дзе ж у яго там гэтыя нейкія там паліттэхнолагі, адкуль яны, ці здольныя яны на што-небудзь? Маўляў, паглядзелі, вось у іх тут жаночыя маршы, давай мы што-нибудь жаночае замуцім. Ну, конечно, тут 100 000 у Мінску не назбярэм таких сваіх этих ябацек. Давай мы іх з рэгіёнаў пазвозім. А хадзіць же ж яны не будуць. Ну, а мы іх вось пасадзім на Мінск-арэне. А сядзець же ж яны просто так не будуць. Ну, дык давайте ім вось Баскова прывязем, хай патанчыць пад яго. Але вот, гледзячы на увесь гэты вот шабаш любві да Лукашэнкі, якія эмоцыі у вас? Вось вы сорвали у мяне з языка гэта слово шабаш, можа, оно не паліткарэктнае, але ведаеце, сапраўды, там яшчэ было такое сіняе, ведаеце, мярцвяцкае святло, і як я глядзеў, дык вось у мяне былі асацыяцыі з шабашам, з гэтымі фільмамі пра вурдалакаў і гэтак далей. Здавалася, вось уключы нармальнае святло, яны пачнуць лопацца, ведаеце, разлятацца вось як паветраныя шарыкі. Ну, калі казаць коротка, гэта ўсё, падбіраю словы паліткарэктныя, дубова, гэта вельмі дубова, гэта савецкая матрыца, сабралі, звезлі гэтых людзей, то бок белымі ніткамі шыта, ніякага ж тут імпэту і парыву знізу не было. Вот я
паглядзеў, як яны б сабраліся, калі б была рызыка, што дубіналам пачнуць частаваць. Не піўком, як там у буфеце, а дубіналам, як выходзяць, ведаючы пра гэту рызыку, прыхільнікі перамен. Я думаю, што не густа б, мякка кажучы, набралася. А так, конечно, на дурніцу, калі цябе прывезлі, там, яшчэ, можа, і пакармілі за казённы кошт, білеты бясплатныя і ўсё такое, дык чаму б і не паехаць. Але ўсе гэтыя выступы, калі з паперкі чытаюць, і тая ж самая ігумення таксама нешта каверкаючы беларускую мову там зачытывала з паперкі. Гэта ўсё, ведаеце, партыйна-гаспадарчы актыў савецкага часу ў найгоршым варыянце. Так што, хаця я дапускаю, што увогуле тут нібыта прасунутыя расійскія паліттэхнолагі і медыякансультанты спрацавалі. Увогуле усе гэтыя мітынгі за я бацьку, значыць, вось яны ж пачаліся не адразу, а пасля таго, як прыехала гэта каманда на паратунак з Расіі, і гэта вось у Расіі ёсць такое паняцце пуцінгі, мітынгі ў падтрымку Пуціна, яны там даўно ўжо гэту тэхналогію адпрацавалі. І тут гэта пачалося. Я ведаю, мне расказвалі людзі, мае знаёмыя з прадпрыемстваў, што тыя ж, напрыклад, прабегі пад чырвона-зялёнымі сцягамі, это проста па разнарадцыі, і калі там нехта не паедзе, то будуць вялікія непрыемнасці на працы. Усё гэта вось такім чынам робіцца, гэта старая завядзёнка, як і прымусовая падпіска на гэту прэсу, якая толькі, каб загортваць сялёдку, вартая, і гэтак далей. Усё гэта, ну, але маскоўскія гэтыя, значыць, людзі, якія прыехалі, відаць, вырашылі, што гэта будзе круто, што трэба паказаць, што ў рэале ёсць падтрымка Лукашэнкі. Ну, але так, як гэта робіцца, я думаю, што насамрэч гэта толькі ўсё дыскрэдытуе. Ну да, безумоўна, калі вот потым глядзіш на то і прыкідваеш у галаве, там, колькі каштуе аренда аўтобуса прывезці людзей, плюс это працоўны дзень, згублены працоўны час, аренда памяшкання, аренда апаратуры. Баскаў тоже, я думаю, бясплатна сюды не паехаў. І думаеш, а потым людзей заклікаюць скінуцца і дапамагчы канцылярскія тавары набыць школам-інтэрнатам. Так вот, і думаю, вот як так можа быць, вот куды, чым думаюць, куды глядзяць. І, дарэчы, вось на заканчэнне пра санкцыі і пазіцыю Еўропы. Як вы лічыце, пазіцыя Еўропы нейкім чынам ўсё ж такі паўплывае на пазіцыю і сітуацыю ў Беларусі? Ну, Еўропа марудна разгортваецца, таму што пасля Крыма яны фактычна уляглі ў такі прагматычны дыялог з Лукашэнкам. Дарэчы, вось вяртаюся да пачатку нашай гутаркі про тое, што 10 гадоў нібыта яны тут тачылі зубы на Беларусь. Ды наадварот, яны пасля Крыма спалохаліся Расіі, яны ўжо заплюшчылі вочы на гэту беларускую дыктатуру і вырашылі, хай лепей мець справу з Лукашэнкам, чым танкі Пуціна будуць на заходнім Бугу стаяць. Вось, так што ўжо гэты падыход, ён перакрэслівае страшылкі Лукашэнкі. І цяпер з вялікай неахвотай еўрапейскія палітыкі зноў разварочваюцца ў бок асуджэння, ў бок санкцый. Калі б Лукашенко меней брутальна, я так думаю, правёў кампанію, і хаця б не 80% сабе прыпісаў, а там 52 ці 55, напрыклад, і не было гэтага страшэннага збівання на Акрэсціна ці і ў іншых месцах. Бы не было гэтых жорсткіх рэзалюцый, дэмакратычнай каштоўнасці, яна мусіць вось у сваіх рэзалюцыях прапісваць нейкія пункты. І нават гэта даволі жорстка гучыць, хоць і храбрыцца беларускі бок, але я думаю, яму далёка не па барабане гэта ўсё, і з цягам часу гэта ўсё пачне працаваць. Прычым гэта, ну, калі ўжо там выехаць у Еўропу сілавікам гэта не так страшна, яны былі і да гэтага абмежаваныя ў перасоўванні, наўрад ці там у іх у еўрапейскіх банках нейкія ляжаць капіталы, але ёсць маральна-псіхалагічны ціск, па-першае, па-другое, гэта будзе адбівацца і на эканамічных сувязях. Між іншым, Еўрапарламент там канкрэтна рэкамендуе Еўракамісіі замарозіць нейкія пералічэння грошай на праекты з удзелам беларускіх урадоўцаў. Таксама могуць быць замарожаны праграмы па лініі Еўрапейскага банка рэканструкцыі і развіцця і Еўрапейскага інвестыцыйнага банка і гэтак далей. Ну, не буду пераказваць усю рэзалюцыю. Я думаю, што хоць інертны вось гэты брусельскі карабель, але ён пакрысе будзе набіраць хаду ў гэтым кірунку і
сами по себе евразовый режим, как белорусы ездили в Европу, это было бы лепей за всякие санкции, з моего гледзяща. Вот хай бы на это пайшли. Что вот усе гэтыя захады спалучэнні з тым, пра што я ўжо казаў, і магчымы нацыянальны страйк, і далейшыя вулічныя выступы, і вось самае галоўнае ўсё ж такі будзе залежыць якая выступае за перамены, праглынуць вось гэтыя новыя рэпрэсіі і тую вось прынаду, якую зараз хочуць падсунуць Крэмль і Лукашенко, нібыта канстытуцыйная рэформа. Гэта асобная тэма, але гэта відавочна, што хочуць зноў жа перавесці стрэлкі і проста забалбатаць пытання змены ўлады, пытання сапраўдных перамен у Беларусі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі сёння быў на сувязі палітычны аналітык і Александр Класкоўскі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, глядзіце нас і беражыце сябе. Да сустрэчы.